Под Менском у Городище у выходные были перапахаваныя София и Рудольф Пішчалы. Семейная крипта слаўнага роду, якая лічылася загінулай, была адкрытая дзякуючы рупліўцам амаль выпадкова. Немалую актыўнасць праявіў гісторык Эдуард Кананович, які на падставе сведчанняў самых сталых жыхароў Гарадзішча і зрабіў гістарычнае адкрыццё, знайшоў на магільныя пліты. Тут была просто сметница. Росли дрэвы, кусты, і нічога не показывало на тое, што тут была некая панская каплішка. Але я ему поверил и пачаў копать, узяў рыдлёўку, и на самой справе отсюд з'явілася першая плита. Род Пішчалоў валодаў Гарадзішчам, што пад Менскам у ваколіцы мікрараёну Малінаўка больш за 300 гадоў. А сам Рудольф Станіславович Пішчала увайшоў у гісторыю як будаўнік Пішчалоўскага замку, вядомага цяпер менчукам як Сеза нумар 1 ці Валадарка. Пішчала, якому на момант пабудовы такога цяпер сумна вядомага аб'екту было 33 гады, не быў ні архітэктарам, ні ўласнікам гатычнага замка. У 1822, калі Менск задумаўся пра пабудову новай турмы, ён выйграў тэндар, ці, як тады казалі, публічныя таргі. І яе збудаваў. Звязаны ўсё жыццё з Гарадзішчам, а таксама з судовымі пасадамі, Пішчала пайшоў з жыцця ў 1866, а ягоная жонка Софія Камінская з роду Рэйтанаў у 1870. Гэта не проста пахаванне Рудольфа і Софіі Пішчалаў. Для мяне гэта вяртанне памяці, таму што эта магіла была разрабаваная за савецкім часам, косткі перамяшаныя са смеццем, на магіле проста выкінутыя. І калі мы ўбачылі гэтыя чарапы, косткі, мы зразумелі, што наш хрысціянскі абавязак зрабіць усё па-божы. І таму правялі раскопкі, дасталі гэтыя ўсе шкілеты, запрасілі святара і вярнулі гэтую памяць. На перапахаванне далучыліся, да якога навукоўцы-гісторыкі прыйшло і шмат мясцовых жыхароў, прынеслі кветкі. Стараста вёскі сказаў, што на гару яны зробяць прыступкі, ды будуць даглядаць аднойдзеныя і адноўленыя магілы. Вітко 85. Юбілейная выстава под такой назвай адкрылася ў Віцебскім цэнтры сучаснага мастацтва. Владимир Вітко – віцебскі жывапісец і графік, які вядомы ў свеце мастацтва як майстар суровага стылю жывапісу. Работы мастака даволі разнастайныя па сваёй тэматыцы, але найчасцей у іх закранаецца мінулае беларускай зямлі. Вітко валодае добрым пачуццём рытму і кампазіцыі. Нягледзячы на выкарыстанне даволі зброчных колераў, картина мастака вылучаецца сваёй жывасцю і энергетыкай. Каждая из его работ содержит мысль сакральную, мысль вдохновенную и мысль человека, который всю свою жизнь был озабочен не харчевой культурой, а харчевая культура – это терминология Малевича, а вот тем святым, что стоит за человеческой личностью. Как у художника, главным у него является безупречное чувство ритма. Каждая работа абсолютно музыкальна. Экспозиция юбилейной выставы складаецца з твораў розных гадоў і налічвае каля 50 карцінаў, якія ў свой час былі падораны Віцебскому цэнтру сучаснага мастацтва. У выставачнай зале сабралося шмат гасцей да сяброў мастака, якія з задавальненнем выказваліся пра ягоную творчасць. Яго мастацтва ніколі не будзе цікава тым, хто ходзіць на попсовыя канцэрты. Яно будзе цікава толькі чалавеку думаючаму. Я кажу, што мастацтва гэта той ключик, які адкрывае доступ да сэрца праз мозг. Для тых, у каго ёсць мозг, гэтае мастацтва будзе адчыненае. Дай Бог, каб у нашай краіне і у нашых людзей жыццё было такім, каб у нашага Владимира Ілліча змяніўся почерк у лепшае, у святочнае, у радаснае і у адчування надзеі. Зараз тое, што мы бачым, гэта боль 20-го стагоддзя і гэта адчуванне болі 21-го стагоддзя. На жаль, на адкрыцці выставы не было самога аўтара. Літаральна ранкам ён знайшоў сябе кепска і не змог патрапіць на мерапрыемства. Аднак арганізатары паабяцалі па выніках выставы зрабіць відэаспраўздачу, паказаць яе Владимиру Вітко, аднаму з найстарэйшых мастакоў гораду. Віктор Старавойтаў, Белсад. Вёска Гранаўка Рэчыцкага раёну, дзе месціцца аграсядзіба Конскі востраў, прымала днямі гасцей, аб'яднаных агульнай любоўю да ровараў. Трэці міжнародны роверны фестываль паміж Сожам і Дняпром сабраў актывістаў, якія ў сваіх гарадах і краінах імкнуцца ўвесці і ўзбагаціць роварны рух, прыкладам слынных у гэтым кантэксце Берліна ці Амстэрдама. Ці атрымаецца гэта ў беларусаў? Паралельна са святам на выходных у самой аграсядзібе Менскае роварнае таварыства вучыла на адмысловым летніку лагеры ахвочых роварнаму актывізму. Усё магчыма,
магчыма, бо чыноўнікі гэта людзі, з людзьмі можна размаўляць заўсёды. Усё магчыма, можа няма тых механізмаў, якія ёсць у іншых краінах, напрыклад, у іншых гарадах, але людзі ўсё ж адно ёсць. Каб падзяліцца досведам і ідэямі, а таксама проста для добрага настрою, удзельнікі роварнага фэсту ладзілі майстар-класы фігурнага кіравання, рэлакс ад праекту «Ледзі на веласіпедзе», йогу і танцы свету, паказы фільмаў, пленэры, тэматычныя экскурсіі, выслухалі і абмеркавалі лекцыю ад Асацыяцыі раварыстаў Киева. Дадаў адреналіну і эмоцыю сямейны квест ад праекту «Велосямья». Мы с детьми помогали племени двухколесных братьев отыскать похищенные сокровища, которые похитило враждебное племя ржавых цепей. Фестываль паміж Сожам і Дняпром скончыўся 12 жніўня гранд-марафонам пад адкрытым небам і паказаў, што хоць праблемаў і нямала, але ахвочых іх вырашаць усё ж такі ў краіне значна болей. Вольга Гардзейчык, навіны культуры.